Вітаю слухачоў Еўрарадыё, студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. З 23 по 25 мая у Мінску праходзіў такі грандыёзны міжнародны форум «Мінскі дыялог». Сёння абмяркуем вынікі гэтага дыялогу з кіраўніком экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Евгеном Прейгерманам і палітолагам, аналітыкам Цэнтра стратэгія Валерыем Карбалевічам. Спадарства, вось шмат інфармацыі было пра гэты форум, і залежныя і незалежныя медыа пра яго паведамлялі, давалі рэпартажы і гэтак далей, але можа быць, вот шараговаму беларусу было не вельмі зразумела, што гэта такое, вот навошта гэта адбываецца, вот чаму вот сабралася столькі важных людзей і чаго яны вот хочуць дабіцца. Для чаго быў гэты форум? Вот мне, як простаму чалавеку, які можа не сочыць за палітыкай, знешняй палітыкай, унутранай палітыкай, вот можаце патлумачыць важнасць гэтага мерапрыемства? Ну, калі тлумачыць простымі словамі простым людзям, які не з'яўляюцца спецыялістамі ў гэтай тэме, то, напэўна, такая самая вялікая мэта гэтага форума з'яўлялася і з'яўляецца ў тым, каб падвысіць шансы бяспекі перад шансамі сутыкненняў канфліктаў у нашым рэгіёне, а больш канкрэтна гэта павысіць магчымасці, у тым ліку і Беларусі, заставацца па-за межамі гэтых самых канфліктаў і тым самым падвышаць сваю асабістую бяспеку. Але ж, што вельмі важна, яна гэта робіць менавіта праз выбудоўванне такога наратыву, калі беларуская бяспека і беларуская незалежнасць, яна вельмі добра суадносіцца з бяспекай усяго рэгіёна. Ну, гэта, напэўна, такі самы агульны зрэз. Спадар Валер, а вот няўжо у Беларусі няма больш іншых праблем, больш сур'ёзных праблем, чым пытанні рэгіянальнай бяспекі? Можа б, варта было сабрацца, ну я зараз з пазіцыі такого простага беларусу, сабрацца і вырашыць, я не ведаю, там праблемы сельскай гаспадаркі Беларусі, а не праблемы рэгіянальнай бяспекі. Ну, бачыце, геапалітычнае пазіцыянаванне краіны, міжнародная палітыка – гэта важны чыннік для любой дзяржавы, для любой краіны, і ад гэта таксама шмат што залежыць, у тым ліку і эканоміка і сельская гаспадарка тая самая. І я б хацеў бы сапраўды сказаць, што вот такога ўзроўня форум, ну, калі казаць проста, то это такая міжнародная канферэнцыя, дзе сабраліся эксперты, палітыкі, дыпламаты, даўно не было. І я вось узгадваю, што падобныя форумы можно было назіраць у 1993-94 годзе. Іх праводзіў Нацыянальны цэнтр стратэгічных ініцыятыў «Усход-Захад» пад кіраўніцтвам Анатолія Майсені, якога ўжо няма ў жывых. Тады таксама вялікая колькасць і з Европы, і з Расіі, і з постсавецкай прасторы прыязджалі. Я памятаю, быў прыём, я ішоў, і тут паўсюль стаялі людзі з генеральскімі лампасамі. Вось, і тады актыўна ўдзельнічалі дзяржаўныя структуры, таксама выступаў з прывітаннем старшыня Верховнага Савета, міністры замежных спраў і так далей. І тэма была прыкладна тая ж самая. Беларусь, як у геаграфічным цэнтры Европы, дзе перасякаюцца некія замежна-палітычныя лініі з усходу і з захаду, і Беларусь як бы ў цэнтры, яна спрабуе быць некім мастом, пасярэднікам, як бы міратворцам, тыя самыя ідэі, што цяпер. А пасля у нас 25 гадоў сітуацыі, якую ў Европе называюць апошняй дыктатурай Европы, да, вось, без тармазоў інтэграцыя з Расіяй, канфлікт востры дыпламатычны, ідэалагічны з Захадам, міжнародная ізаляцыя, і вось праз 25 гадоў мы вяртаемся на тыя самыя колы, з якія Беларусь магла пачынаць. То бок, я лічу, гэта страчаны час. Ёсць такая казка пра страчаны час. Вось 25 апошніх гадоў Беларусі – это ў нечым страчаны час. І дзякую, што вось Евген зараз спрабуе вярнуць тое, што з чагосьці маглі пачынаць. Ну, спадар Евген, кампанія, атрымліваецца, спрабуюць наверстаць, ці, можа быць, неяк так, кампенсаваць гэты страчаны час новымі мерапрыемствамі маштабнымі.
Ну, мы просто спрабуем рабіць нешта такое, што нам падаецца вельмі важнае для краіны, і стае нагоды, што вось і я, і тыя людзі, якія гэтым займаюцца, хацелі б у гэтай краіне проста жыць. І таму мы думаем не толькі пра тое, што там было, скажем, апошнія 25 гадоў, але ж і пра тыя магчымасці, якія ёсць сёння, дзеля таго, каб падвышаць верагоднасць таго, што краіна будзе заставацца небяспечнай, што яна будзе заставацца суверэннай і што яна будзе гуляць усё больш актыўную ролю у сваіх нацыянальных інтарэсах. Тут я толькі адзіны яшчэ можа момант дадам менавіта да папярэдняга Дзміцер пытання, што а чаму там не пра сельскую гаспадарку паразмаўляць. Вось мы праз усе нашы мерапрыемствы падкрэсліваем, што вельмі важна, каб нехта размаўляў пра сельскую гаспадарку, нехта размаўляў пра знешнюю палітыку, нехта пра бяспеку, але ж рабіў гэта прафесійна. А калі ў нас ось была апошнія там шмат якія гады звычка, што адны і тыя ж людзі размаўляюць пра ўсе тыя ж пытанні, то тады сапраўды можна задаваць гэтае пытанне, што чаму б не размаўляць пра нешта іншае. Але ж вельмі важна для таго, каб краіна была канкурэнтаздольнай, у тым ліку, каб яна была суверэннай надалей, каб тут выбудоўваліся прафесійныя кам'юніці такія, тых людзей, якія сапраўды з добрымі ведамі гэтай справы і прафесійнымі, і тэарэтычнымі, і практычнымі, ну, нешта такое рабілі, што ў выніку працавала б на карысць і краіне, і кожнаму чалавеку. Ну, вось мы кажам пра рэгіянальную бяспеку. У рэгіёне у нас сапраўды канфлікты, хопіць аднаго толькі канфлікта ва ўкраіне. І я ведаю, што, скажем, эксперты, нават на ўзроўні экспертным, эксперты з Украіны і Расіі не імкнуцца ці там сустрэцца адзін з адным. Там, можа быць, ёсць нейкія там праблемы для сустрэчы экспертаў з захаду і з Расіі, да прыкладу, бо таксама ёсць канфлікт пэўны. У дадзеным выпадку не было некай небяспекі, што людзі не паедуць, скажуць, а калі там будзе вот гэты, то я не паеду, а калі таго не будзе, то я таксама не паеду. Можа, такая небяспека заўсёды і прысутнічае. Дарэчы, мы ні ад кога з удзельнікаў тых, хто прыехаў, тых, хто збіраўся прыехаць, але ж па нейкіх прычынах не прыехаў, менавіта такога аргумента не чулі. Але ж, ну, калі будуць такія людзі, для якіх немагчыма ўдзельнічаць, скажам, у дыскусіі, дзе ёсць там прадстаўнік Расіі ці прадстаўнік Захаду, ну, тады, на вялікі жаль, нам трэба будзе шукаць іншых удзельнікаў. Але што вось паказала гэтае мерапрыемства, мне падаецца, што якраз-такі, ну, вось у гэтым палягаў, напэўна, галоўны поспех вось гэтага першага мерапрыемства, што добрая колькасць сапраўдных прафесіяналаў з Расіі, з Украіны і Захаду прыехалі і тут размаўлялі. Плюс да іх дадаліся некаторыя эксперты з Кітаю, хай іх было не так шмат, як можа хацелася б. Але ж вось у гэтым сэнсе, мне падаецца, абсалютна мэта была дасягнутая. Размова адбылася, пры тым, што таксама важна, яна адбылася ў розных фарматах. У нас былі, напрыклад, пленарныя пасяджэнні, дзе звычайна з удзелам нейкіх больш такіх высокапастаўленых людзей абмяркоўваюцца больш агульныя рэчы, але ж потым мы вось пакрысе спускаліся да больш нейкіх канкрэтных пытанняў, і можа мы пакуль не выпрацавалі тут нейкую дарожную мапу, як некаторыя там сродкі масавай інфармацыі ўжо пачалі казаць. І я думаю, каб выпрацаваць нейкую мапу, яшчэ вельмі доўгі час мусіць прайсці. Але ж тое, што вось гэтыя людзі размаўлялі і па агульным пытанням, напрыклад, стану сістэмы міжнародных адносінаў, як гэтая сістэма ўплывае на рэгіянальную бяспеку, але ж і па канкрэтных, такіх як кантроль над звычайнымі ўзбраеннямі, напрыклад, то гэта ўжо паказвае, што, в прынцыпе, ну, дыскусія ёсць, і калі людзі сюды прыязджаюць, прыехала больш за 200 замежнікаў, нашы партнёры, якія тут удзельнічалі, гэта таксама вельмі сур'ёзныя структуры, гэта ўсё паказвае, што для іх беларуская пляцоўка, ну, прынамсі, цікавая і прымальная. Тым не менш, спадар Валер, вот вы маеце вопыт наведвання такога маштабу мерапрыемства, як вы сказалі, там, у тых же самых 90-х годах. Скажите, ці можна сапраўды на такіх, падчас такіх абмеркаванняў, дыскусій, дыялогаў вырашыць нейкую праблему канкрэтную, глобальную? Вот кажуць, ну, да прыкладу, той же самы канфлікт па Ўкраіне. Ці можна такім чынам сабрацца экспертамі з усіх краін, якім гэты канфлікт цікавы і баліць, і каб яны адно, другое, трэцяе ўзялі і знайшлі выйсце? Ну, бачыце, канфлікты вырашаюць не эксперты, канфлікты вырашаюць палітыкі. Таму не трэба блытаць, скажем, міжнародную канферэнцыю з нейкімі перамовамі палітычнымі. Все ж таки чакаць некага непасрэднага выніку ад міжнароднай канферэнцыі не выпадае. Міжнародная канферэнцыя – это абмен думкамі, это абмен ідэямі, і яны могуць быць вынік некі апасрэдаваны. Пасля ўжо, так сказаць, некія эксперты, якія ўплываюць на прыняццё палітычных рашэнняў, будуць рэкамендаваць некія тыя ці іншыя ідэі палітыкам, і толькі тады магчыма некае вырашэнне. Вось. Дарэчы, у
у заходніх краінах, асабліва ў ЗША, аналітычныя цэнтры вельмі моцна ўплываюць на палітыку. Калі мы возьмем мінулыя адміністрацыі, скажем, амерыканскія, то там шмат было вядучых чыноўнікаў, вядучыя, так сказать, пасады, это прадстаўнікі аналітычных цэнтраў, тая ж Кандаліза Райс і іншыя. І, дарэчы, кажучы, вось зараз з ЗША былі людзі, якія удзельнічалі ў адміністрацыях амерыканскіх. Так што гэта ўплывовыя людзі. Ну, але сапраўды вынікаў вот такіх простых, наўпроставых наўрад ці можна чакаць ад такіх мерапрыемстваў. Но таксама, як пэўны вынік, мы разглядаем тое, што шэраг прадстаўнікоў і партнерскіх арганізацый, якія былі ў нас тут, і шэраг асабістых даследчыкаў, у тым ліку, які Валерый Иванович узгадаў, некаторыя прадстаўнікі Злучаных Штатаў Амерыкі, што раней з'яўляліся драдцамі прэзідэнтаў амерыканскіх, яны проста падышлі да нас з больш канкрэтнымі прапановамі, дзе б мы маглі разам папрацаваць ужо так даследчыцкі, дзеля таго, каб, напрыклад, да наступнага форуму, калі ўсё нармальна будзе, мы збіраемся яго таксама ладзіць праз год, каб ужо былі нейкія канкрэтныя напрацоўкі па нейкім канкрэтным пытанням. І вось гэта, я думаю, што вельмі важна для такіх форумаў, калі падчас ці пасля вялікіх дыскусій, вялікага такога фармату могуць вымалёвацца нейкія больш такія канкрэтныя ўжо даследчыцкія праекты. Вот, дарэчы, ёсць пытанне ад Николай Аксамит, пытаецца: ўсё, што вы кажаце, гэта нармальна і добра, але што ж рабіць людзям, калі над імі малпа з гранатай? Ну, я так разумею, што вот ёсць вот нейкая пудзіла, я не ведаю, якая там краіна, ЗША, там Расія, там ці Кітай, ці яшчэ што, якая можа быць там ці Карэя, якая размахвае ядзернай гранатай, а вот простым людзям. А сапраўды вот трэба нешта, могуць у дадзеным выпадку людзям нешта эксперты нараіць ці знайсці для іх нейкае выйсце, як сябе паводзіць у такой сітуацыі? Ну, напэўна, могуць, але ж мы ж жывем у грамадстве, дзе кожны займаецца сваёй справай. Я зноў ж такі кажу, таму ёсць людзі, якія прафесійна мусяць займацца гэтымі пытаннямі бяспекі міжнародных адносінаў. Гэта і дыпламаты, але ж гэта важныя эксперты, акадэмічныя эксперты, больш практычныя эксперты, таму што менавіта гэтыя людзі часцяком могуць выпрацоўваць нейкія ідэі. Дарэчы ж, шмат якія дамовы гістарычныя, якія мы ведаем, яны таксама станавіліся вынікам таго працэсу, калі спачатку эксперты нешта там абмяркоўваюць, а потым ужо палітыкі фіксуюць гэта канкрэтнымі дамоўленасцямі. Але ж зразумела, што проста чалавек, які не цікавіцца асабліва гэтымі пытаннямі, займаецца, ну, не ведаю, працуе там на заводзе ці мае нейкі бізнес. Яго ўклад у жыццё і сваёй сям'і і грамадства менавіта прастое, каб эфектыўна і прадуктыўна працаваць на сваім попрышы, сваім рэчышчы. А астатнія ўжо мусяць адказваць за іншыя пытанні. Проста моц грамадства і моц краіны, ён якраз такі і будзе вымірацца праз тое, наколькі мы будзем канкурэнтаздольнымі, як вось гэтая сума розных індывідуумаў, якія займаюцца сваёй справай і ў выніку гарантуюць канкурэнтаздольнасць і бяспеку для сваёй краіны. Гэта крышачку высокія слова, але ж мне падаецца, ну, ніяк інакш адказаць тут немагчыма. У мяне такое ўражанне склалася, не ведаю, можа, яно не аб'ектыўнае, што вось эксперты з ЗША былі больш уплывовыя, з большымі, так сказаць, гучнымі імёнамі, чым эксперты з Расіі. Ну, вось, таксама падаецца, это пэўнае стаўленне, магчыма, і краін. Ну, тут, дарэчы, тут была праблема ў нас. Мы не ведалі, што сутыкнёмся з тым, што Петербургскі гэты эканамічны форум у гэты же час будзе. І нашы партнеры з Расійскай рады па міжнародных адносінах у гэтыя ж дні паехалі ў Кітай, і гэта крышачку ўсё наклалася, таму недзе 5-6 вельмі ўплывовых экспертаў мы так упусцілі, на жаль. Дзякуй вялікі, мы перарвемся на невялічкую паўзу. Яўген Прыгерман, Валерый Карбалевіч, абмяркоўваем вынікі мінскага дыялогу. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Прагне прыгодаў. Еўрарадыё. Еўрарадыё. Навіны наша справа.
Вітаю, пры мікрафоне Ліза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. Амерыканская кампанія Apple атрымала ад беларускіх спецслужбаў 2 запыты і прадставіла неабходную інфармацыю. Адзначаецца, што былі раскрыты і дадзеныя пра адно прыстасаванне і адзін уліковы запіс. Звесткі, якія атрымалі ў Мінску, не звязаныя з кантэнтам, адзначае Apple. Адзначым таксама, што інфармацыя пра задаволеныя запыты беларускіх спецслужбаў змешчаная ў справаздачы о празрыстасці кампанії Apple за другую палову 2017 года. Кіраўнік следчага камітэта Расіі Александр Бастрыкін заклікаў закрыць Інстаграм. Такім чынам ён пераплытаў гэтую сацыяльную сетку з Телеграм. Чыноўнік заявіў, што супраць Расіі ідзе інфармацыйная вайна і трэба адказваць на яе. Пры гэтым ён раскрытыкаваў дзейнасць Інстаграма. Пазней на сайце следчага камітэта Расіі пераказалі змест прамовы свайго кіраўніка і ў ёй ужо згадваўся Телеграм. Як вядома, у красавіку ў Расіі паводле рашэння суда пачалі блакаваць месенджер. Яго кіраўніцтва адмовілася перадаваць ФСБ Расіі ключы шыфравання ад перапіскі карыстальнікаў. А вось пра прэтэнзіі расійскіх сілавікоў да Інстаграм дагэтуль інфармацыі не было. У Лондоне вулічным музыкам мінакі могуць не толькі кідаць манеты, але і плаціць бескантактна банкаўскай карткай. Сталіца Великабрытаніі – гэта першы горад у свеце, у якім укараняецца такая сістэма. Мэр Лондона Садик Хан з энтузіазмам адносіцца да новай сістэмы. Ён заявіў, што цяпер больш лонданцаў змогуць падтрымаць таленавітых вулічных артыстаў. А больш інфармацыі запрашаю чытаць, слухаць і глядзець на нашай старонцы ў інтэрнэце Еўрарадыё.FM. Заставайцеся разам з намі. Еўрарадыё. Першае рок-радыё Беларусі. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы. В студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Нас можна глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Мае сённяшнія госці – палітолог Валерый Карбалевич і кіраўнік экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Евген Прейгерман. Задае пытанне Сергей Комлач. Адразу бачна, што чалавек цікавіцца і палітыкай, і геапалітыкай. Наколькі рэальныя перспектывы Хельсінкі-2? Ну вот, спадар Валер, вы ўсіх паслухалі уважліва і з захаду, і з усходу, і з поўначы, і з поўдня. Як думаеце? Ну, тут 2 розных пытанні. Як бы сам хельсінскі працэс аднаўлення яго. І другое пытанне – Беларусь як галоўны ініцыятар і як пляцоўка, дзе гэты працэс можа быць праходзіць. Да? Я думаю, што на гэтыя 2 розныя пытанні могуць быць 2 розныя адказы. Ну, тое, што трэба перазагрузка ў пытаннях бяспекі на еўрапейскім кантыненце, на еўразійскім кантыненце, гэта сёння аднадушная думка ўсіх палітыкаў і нават тых палітычных дзеячоў, якія зараз у канфлікце. То бок за мірнае ўрэгуляванне выступаюць усе, і Захад, і Расія. Іншая справа, што яны разумеюць гэта па-рознаму. Это таму як бы сам працэс цалкам магчыма, што будзе створана новая сістэма бяспекі. А другое пытанне, ці можа тут Беларусь аказацца ў цэнтры. Вось тут у мяне вялікае сумненне, таму што ўсё ж такое вялікае пытанне, як еўрапейская сістэма бяспекі, гэта справа вялікіх дзяржаў. Менавіта ад іх залежыць. Это першае. Другое, зноў жа, калі казаць пра Беларусь як пляцоўку, ну, зараз пляцовак у свеце такіх шмат. Тут і ДЖ7, і ДЖ20, і БРИКС, і Шанхайская арганізацыя, і ОБСЕ, і шмат такія іншыя пляцоўкі. Таму дэфіцыта пляцовак няма. Існуе канкурэнцыя за іх. І ці зможа Беларусь тут эту пляцоўку выйграць? Ну, тут вялікае пытанне, асабліва з улікам, скажем так, не самай лепшай рэпутацыі Беларусі ў свеце. Я, напэўна, крышачку па-іншаму тут бачу бы гэту сітуацыю. Па-першае, вось што тычыцца магчымасці ці разумення ўсімі бакамі, што патрэбная перазагрузка, тут сапраўды ўсе бачаць, што ёсць канкрэтныя праблемы з сістэмай бяспекі, але ж у тым жа, мне падаецца, і праблема больш такая шырокая, што некаторыя краіны бачаць магчымасць вываду сітуацыі вось сённяшняга статус-кво тым, каб вярнуцца да таго, што было да 2014 года.
То бок яны просто кажуць пра тое, што Расія парушыла вось тыя самыя хельсінскія пагадненні, таму каб усё працавала, трэба проста, каб Расія вярнулася да папярэдняга статус-кво анты, як яго кажуць, да? І тады ўсё можна далей абмяркоўваць. Расія ў сваю чаргу кажа пра тое, што Захад першы сам парушыў гэта ўсё, так, і ссылаецца, напрыклад, там на выпадак Косава і гэтак далей. І таму сёння далёка не ўсе бачуць вось наступным неабходным крокам нейкія новыя пагадненні. І шмат хто, напрыклад, на Захадзе ўвогуле лічыць, што Расія сёння настолькі слабая, што няма ніякага сэнсу з ёй размаўляць, трэба проста пачакаць, пакуль яна там ці разваліцца, ці яшчэ нешта з ёй зробіцца, і тады як бы рэчы самі сабой мусяць вярнуцца у той статус-кво, які быў. Тым больш, што шмат хто разумее, што галоўная такая лінія геапалітычнага напружання будзе развівацца паміж Злучанымі Штатамі і Кітаем, ну як бы проста не звяртаюць значнай увагі на Расію. І гэта вось якраз такі ёсць вялікая небяспека, таму што іншыя краіны, напрыклад, краіны, якія знаходзяцца ў нашым рэгіёне, яны тут вельмі сур'ёзна могуць потым пашкадаваць, што ёсць менавіта такія падыходы ў некаторых краінах. І цяпер, што тычыцца беларускай пляцоўкі ці іншай пляцоўкі, мне падаецца, што сёння ж сітуацыя не такая, што мы з вами маем нейкія гатовыя рэцэпты, так, і сядзім тут убіраем на мапе сусветнай, у якой кропцы нам сустрэцца, абмеркаваць і нейкія пагадненні заключаць. Сітуацыя такая, што рэцэптаў няма. І таму тут пляцоўка, я б разглядаў вартасць пляцоўкі не ў тым плане, наколькі нават комфортна прыехаць, сустрэцца, а ў тым, наколькі тая ці іншая пляцоўка будзе дапамагаць генераваць нейкія ідэі. І я не кажу пра тое, што, скажем, мы там праз форум Менскага дыялога зараз згенеравалі нейкія такія велізарныя ідэі, якія заўтра могуць быць рэалізаваны, але ж я просто думаю, што мы са свайго боку, як арганізатары, ну, гатовы і да пэўнай такой нават міжнароднай канкурэнцыі, каб праз гэтую пляцоўку, ну, неяк вось выпрацоўваць ідэі, якія могуць быць так ці інакш сумяшчальнымі з ідэямі іншых. Ну, я не сумняваўся, маладыя экспертныя ваўкі ўжо здольныя замахнуцца на арганізацыю Хельсінкі-2. Спадар Валер, быў на гэтым дыялогу такі госць Александр Григорович Лукашенко. І калі мы ўжо загаварылі пра Хельсінкі-2, то я чуў меркаванні, што эксперты чакалі, што менавіта гэтую тэму закране Лукашенко ў сваёй прамове. Можа быць, нейкія доказы, там, тэзы, неабходнасці правядзення гэтага агучыць. Прарэкламуе і Беларусі гэты працэс у Беларусі. Вы гэтага чакалі, і увогуле якія ўражанні ад выступу кіраўніка Беларусі? І мае ўражанні, і ўражанні тых дыпламатаў, пэўнае расчараванне. Я думаю, што чакалі нечага іншага. Я думаю, што Лукашенко ўпершыню выступаў перад такой дасведчанай аўдыторыяй за сваё жыццё палітычнае, прэзідэнцкае. Я вось не магу згадаць, калі такі сур'ёзны форум з такім колькасцю экспертаў, і перад імі выступаў Лукашенко. І таму тут важна было скарыстацца, таму што гэтыя людзі ўплываюць і на грамадскасць, на СМІ, гэтыя людзі ўплываюць на прыняццё палітычных рашэнняў, і таму важна было б скарыстацца і выступіць з нейкімі ідэямі. Але фактычна ўсё, што было сказана, гэта хлопцы, давайце жыць дружна, мы за мір ва ўсім свеце, мы за ўсё добрае супраць усяго дрэннага. То бок нават ідэя Хельсінкі-2 не прагучала выразна. Нават калі б Лукашенко паўтарыў той канцэпт, з якім ён выступіў год таму на паседжанні парламенцкай асамблеі АБСЕ, дзе ён як бы паспрабаваў гэтую ідэю Хельсінкі-2 і Беларусі як цэнтр гэтага працэсу выказаць, то і то было б лепш. А цяпер чакалі, што будзе некае развіццё, нейкае разварочванне гэтай ідэі. Ну але вось нічога гэтага не прагучала. І таму і ў мяне, і ў шэрагу дыпламатаў, з якімі я размаўляў, ну, было пэўнае расчараванне. Еўген, а вашы ўражанні? Я разумею, што я, па-першае, таксама чуў шмат ад каго, ну, не шмат, ад некаторых заходніх дыпламатаў, што тут у нас працуюць, яшчэ на папярэдній канферэнцыі, што чакаецца нейкае такое больш канцэптуальнае слово, канцэптуальны выступ Александра Лукашенко, і таму пасля ўжо сапраўды шмат хто з іх казалі, што ну крыху яны большага чакалі. Давайте не пра іх, а пра вас. Вы зараз скажыце не як кіраўнік экспертнай ініцыятывы і арганізатар мінскага дыялога, а як палітолог. Так, а што як палітолог? Я добра разумею, што тая сітуацыя, у якой знаходзіцца наш рэгіён і ўвогуле сістэма міжнародных адносінаў, яна пакуль не дае магчымасці згенераваць вось тыя рэцэпты, якія заўтра можна будзе ўжываць. Да? Я таксама разумею, што палітык проста так словамі не кідаецца, ён будзе казаць
пэўныя рэчы толькі ў пэўны момант. Не, ну выбачайце, калі год назад, вот як слушна заўважыў спадар Валеры, было сказана А на парламенцкай сесіі АБСЕ, то ўжо час і сказаць нейкае Б, ці там хаця бы... Гэта, Зміцер, па якой логіцы? Па вашай, па нашай, ці па палітычнай? Я не думаю, што такая логіка ў палітыцы існуе. Мне цяжка казаць, чаму выступ быў менавіта такім, якім ён быў. Для мяне было важна, як арганізатар іншае. Для мяне было важна, каб і праз удзел Александра Лукашэнкі і генсека АБСЕ, прадстаўніка НАТО і АДКБ быў дадзены вось гэты сігнал, што гэта пляцоўка мае значэнне. Тое, што выступ там у кагосьці ён выклікаў як бы пэўнае расчараванне, але ж адначасова я магу сказаць, што шмат хто з экспертаў менавіта падыходзіў, казаў, што яны былі вельмі ўражаныя. І зноў ж такі, я гэта кажу не дзеля таго, каб вось падкрэсліць, што гэта такі быў там добры і яскравы выступ, не, а проста таму, што напэўна ёсць і іншыя крыху там логікі, якія тут могуць дзейнічаць. І чаму, дарэчы, яны казалі, што яны былі ўражаныя, таму што яны звярнулі увагу не на тое, што вось Валерий Иванович сказаў там пра агульныя словы кота Леапольда, а на канкрэтную фразу пра тое, калі я не памыляюсь, яна так гучала, што мы не з захадам супраць Расіі, не з Расіі супраць захада. Я так разумею, і некаторыя людзі казалі, што гэта было вельмі важна пасля той інфармацыйнай хвалі, якая ў мінулым годзе распачалася асабліва на захадзе і была звязаная з вучэннямі Захад-2017, якая шмат каго тут і там дэзарыентавала. То бок, сыходзячы з гэтага, можна сказаць, што, ну, напэўна, пэўныя там балы Александр Лукашенко і зрабіў сабе менавіта гэтай аўдыторыі. Але ж, каб падводзіць тут пэўную рысу, я думаю, што, канешне, сітуацыя яшчэ не саспела дзеля таго, каб проста нават былі сапраўды такія прапрацаваныя глыбокія прапановы па гэтай тэматыцы агульнаеўрапейскай сістэмы бяспекі. Менавіта, напэўна ж, таму Александр Лукашенко і прыйшоў на гэтую пляцоўку і сказаў, што дапамажыце сусветным там лідарам гэта нешта выпрацаваць. Я думаю, калі гэтыя ідэі будуць выпрацаваны, канешне, ён гэта скажа. І потым, ну, напэўна, будуць і некаторыя іншыя моманты, калі, можа, ён і нешта больш канцэптуальнае будзе прамаўляць. Мы ж ведаем, што толькі ў гэтым годзе ў Беларусі чакаецца некалькі сур'ёзных іншага кшталту канферэнцыі, можа, тады мы нешта пачуем. Але ж, ну, ж такі, мне неяк так канкрэтна тут цяжка каментаваць. Спадар Валерий, вот Евген прыгадаў фразу Александра Лукашэнкі про тое, што мы там не з захадам супраць Расіі і наадварот. Такім чынам, вот як вы думаеце, ён здолеў давесці, ну, тым же самым заходнім партнёрам, што Беларусь это не сатэліт Расіі? Ну, цяжка сказаць, хто і як мог успрымаць гэта, таму што сапраўды гэтая фраза гучала трохі экзатычна з улікам таго, што Беларусь уваходзіць з Расіі ў шэраг інтэграцыйных аб'яднанняў, саюзная дзяржава, ДКБ, Еўразійскі эканамічны саюз і іншае. І на гэтым тле вось такая фраза гучала трохі нечакана. І таму, ну так, заходнія эксперты гэта пачулі. Але ці была гэта ўспрынята як сапраўды рэальнасць, як сапраўды такую даволі вялікую свабоду ў дзейнасці ў замежнай палітыцы беларускай дзяржавы? Я думаю, што ўсё ж такі даволі асцярожна. Это была ўспрынятая фраза, таму што, ну, усе разумеюць, што з некіх геапалітычных чыннікаў не выпрыгнуць. Вось. І гэтае балансаванне Беларусі паміж Еўропай і Расіяй, яно ўсё ж такі асіметрычнае. Ўсё ж такі да Расіі Беларусь бліжэй, і гэта таксама ўсе разумеюць. Ну, Беларусь тая пляцоўка, дзе сапраўды могуць сустрэцца спакойна эксперты з той же самай Расіі і Украіны, да прыкладу, таму што ў іншыя месцы неяк так цяжка іх сабраць усіх разам. То есть вот для іх гэта, ну, вельмі добрая і выгадная магчымасць пагаварыць, абмеркаваць. Для Расіі і Захада таксама вот пляцоўка добрая. А для Беларусі, вот што, якая карысць ад гэтага мерапрыемства была для незалежнай Рэспублікі Беларусь? Евген. Ну, мне здаецца, мы ўжо спачатку пра гэта казалі. Я лічу, і як арганізатар гэтага мерапрыемства, і ў прынцыпе мы гэтымі займаемся, тым разуменнем, што для Беларусі вельмі важна пашыраць магчымасці ўласнага знешнепалітычнага, ну так бы мовіць, манёўру. Вось, дарэчы, я б тут працягнуў вось гэтую лінію думкі, што Валерий Иванович пачаў. Ён казаў, што ёсць балансаванне, так, ёсць у гэты же самы час геапалітычныя рэаліі, якімі абумоўлены асіметрыі ў нашых адносінах. І вот тут далей вельмі цікавая рэч пачынаецца. Я вось, дарэчы, менавіта на гэтую тэму сваю доктарскую дысертацыю пішу.
звычайна ад такіх краінаў як Беларусь пры такіх вось характарыстыках, калі ёсць гэтая асіметрыя, да, чакаецца дзве лініі паводзінаў. Ці то яна пачынае проста ўставаць і кажа, напрыклад, все, я не хочу больш так шчыльна супрацоўнічаць вось, ну, у нашым выпадку з Расіяй, да, і неяк пераварочваю свой знешнепалітычны курс, што мы некалькі разоў бачылі вось у нашым рэгіёне, так, і нават бачылі, да якіх наступстваў гэта прыводзіць. Другая такая чаканая стратэгія паводзінаў заключаецца тым, што вось у нас ёсць наш галоўны стратэгічны саюзнік, і мы робім усё тое, што ён нам, ну, можа, не кажа, але ж мы проста ідзем за ім ва ўсіх знешнепалітычных рашэннях. А гэта, асабліва ў нашых умовах сённяшніх, просто так ці інакш, нават без таго, што там Расія нешта будзе нам хацець навязаць, будзе весці да паступовай страты, ну, такога сапраўднага суверэнітэту. І таму вось я, напрыклад, бачу ў дзеяннях беларускага боку, прынамсі там апошнія некалькі год, спробы іншай стратэгіі. Я ее называю, і не толькі я, некаторыя навукоўцы, я называю знешнепалітычным стратэгічным хеджыраваннем. То бок, калі краіна намагаецца мінімізаваць наступствы тых асіметрыяў, якія яе існуюць, простое, каб высоўваць нейкія новыя ідэі ініцыятывы. Вось гэта нейтральнае пазіцыянаванне, гэта класіка жанру, гэта не проста там беларуская нейкая выдумка. Мы можам паглядзець на шмат такія краіны, якія знаходзяцца ў такіх жа геапалітычных варунках і умовах, структурных умовах, яны нешта вельмі падобнае робяць. І ў гэтым сэнсе, мне падаецца, гэта вельмі слушная лінія, менавіта праз яе можна крышачку падвышаць асабістую бяспеку і вось гэты самы знешнепалітычны манёвр для Беларусі. Але ж тут я падкрэслю, што вось тое, што робіцца праз наш форум і што мы робім як эксперты, гэта, напэўна, ну, невялічкая частка, і гэта ж, зразумела, не з'яўляецца вось, ну, поўным нейкім адлюстраваннем знешняй палітыкі Беларусі. Знешняй палітыкай займаецца МЗС, беларускія дыпламаты, але ж хутчэй за ўсё Александр Лукашенко вось долучыўся да нашага гэтага форуму з разуменнем вось нейкіх такіх важных рэчаў для знешняй палітыкі Беларусі. Спадар Валер, я меў на ўвазе такое, вот, скажем, Беларусь у чарговы раз сябе зарэкамендавала як патрэбная шмат каму перамоўная пляцоўка. Тое, што мы сталі вот такой патрэбнай шмат каму перамоўнай пляцоўкай, дадае нам, менавіта вот бяспекі, дае нам больш магчымасцей сказаць насуперак некаму той же самой России, там насуперак нешта. А нет, у нас вот такая позиция, и калі вы тут не згодныя, то за нас могуць заступіцца тыя, каму вот мы патрэбны як перамоўная пляцоўка незалежная. Гэтая сітуацыя дадае Беларусі больш магчымасці для манёвра, я тут згоден з Еўгенам. Але я б хацеў звярнуць увагу, што Беларусь сёння пазіцыянуе сябе не проста як пляцоўка, яна пазіцыянуе сябе больш шырока, як краіна донар бяспекі, як міратворца, як новая Жэнева ці новая Хельсінкі. Гэта на больш шырокі канцэпт, чым проста пляцоўка. Ну і я разумею, што ўлады скарысталі гэты форум дзеля таго, каб павысіць свой імідж, свой вобраз гэты новы, які з'явіўся пасля 14 году, пасля Крыма. Ну і не на кожную ж канферэнцыю прыходзіць кіраўнік дзяржавы, разумееце. Еўген, новы вобраз, вот пра які сказаў спадар Валерыў, які мы выбудоўваем. А ці азначае гэта, што гэты новы вобраз запатрабуе нейкіх зменаў, ну, у лепшы там у дэмакратычны бок унутраных, там ці там больш паслабленняў зрабіць у эканоміцы, у палітыцы, у сацыяльным жыцці, ці как бы адно з другім не звязана? Не ведаю, паглядзім, хаця я думаю, што ўсё звязана, і я ўвогуле лічу, што чым больш інтэрнацыяналізаванай становіцца Беларусь, тым больш добрых практыкаў тут у нас з'яўляецца і ў эканоміцы, і ў нейкім сацыяльным жыцці, унутрапалітычным жыцці. Але зразумела, дзеля таго, каб тыя рэчы, якія камусьці не падабаюцца ў краіне, яны неяк ператвараліся да лепшага, тут проста трэба працаваць. Я зноў падкрэсліваю гэту вельмі простую, але галоўную думку, што кожны мае прафесійна займацца сваёй справай, але я думаю, што сапраўды вось пэўная такая добрая залежнасць тут існуе, але ж яна мусіць быць падмацавана іншай працай. Зразумела. Дзякуй вялікі. Еўген Прыгерман, Валерый Карбалевич, госці нашага сённяшняга эфіра. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.